Ад стварэння да збавення чалавека, ад стварэння да Хрыста. Адкуль узнік свет? Хто стварыў зоркі, сонца і месяц? Хто стварыў горы і рэкі і ўсё жывое на зямлі? Ці ўсё гэта было створана кімсьці? Вамі, Божым духам альбо сатаною? Кім жа? Я раскажу вам пра Бога, велічнага, добрага духа, які і стварыў усё, што мы бачым навокал. Бог любіць усіх людзей. Ён любіць вас і мяне і хоча ведаць кожнага з нас. Ён гаворыць з намі праз сваю кнігу, якая называецца Біблія. Гэтая кніга — Божае пасланне да нас. Слухайце, і я раскажу вам, што гаворыць Божая кніга. Божыя словы мудрыя, таму будьце уважлівымі. Стварэнне. Божымі вуснамі распавядаецца ў святой кнізе аб стварэнні свету. Вось як ён аб гэтым гаворыць. Да таго, як існаваў зямны свет, Бог быў заўсёды. Ён існаваў заўжды, бо ён неўміручы. Ніхто не стварыў Бога, але Бог сам стваральнік усяго. Даўным-даўно не было ані дрэваў, ані гор, ані рэк, ані людзей. Нічога не было, толькі Бог. Ён і стварыў свет, і ўсё ў ім. Бог ёсць велічны і магутны дух. Усё сталася, як ён сказаў, бо мовіў Бог: няхай будзе ноч і дзень. І ноч і дзень адбыліся. Бог стварыў сонца, месяц і зоркі, увесь купал нябесны. Ён стварыў зямлю, а на ёй дрэвы і кветкі. Усё, чаму прызначыў расці, пачало расці. Бог стварыў усіх жывёлаў, птушак і насякомых. Ён стварыў бусла і зубра, і Божую кароўку, жыта і канюшыну, лянок і бульбу. Затым Бог стварыў чалавеку з пылу зямнога. Ён удыхнуў дух жыцця у цела свайго стварэння, і той стаў жывою істотаю. Бог назваў першага чалавека Адамам. Пасля ён стварыў таксама жанчыну і назваў яе Евай. Бог паглядзеў на ўсё тое, што стварыў, і застаўся задаволены. Бог заўсёды робіць разумныя і добрыя рэчы. Ён аздобіў усё прыгожымі колерамі, якія мы бачым. Няма нічога, чаго б не было зроблена Богам, таму што ён магутны і асвядомлены ва ўсім. Бог таксама стварыў духаў. Яны завуцца анёламі. Калі Бог стварыў анёлаў, яны былі толькі добрыя, былі надзелены веліччу і моцаю і любілі Бога. Сатана быў іхнім прадвадзіцелем. Потым сатана і многія анёлы здрадзілі Богу і выяўлялі непаслушэнства яму. Але Бог меў сілу над усімі духамі, і ён усмірыў іх. Мы не можам убачыць Бога, але мы бачым тое, што ён стварыў. Нам трэба за ўсё дзякаваць яму. Бог пасылае дождж, каб паіць расліны,
і сонца, каб было светла і цёпла. Ён робіць так, каб раслі плады, якія мы ўжываем. Бог вельмі добры, ён вельмі магутны, і таму нам ніколі не трэба забывацца дзякаваць Богу. Падзенне чалавека. Я расказаў вам, як Бог стварыў гэты свет, а зараз я раскажу аб першых мужчыне і жанчыне, пра Адама і Еву. Бог пасяліў Адама ў цудоўным садзе, дзе расло шмат фруктовых дрэваў. Адам наглядаў за садам і надаў імёны усім жывёлам. Гэта было дзівоснае месца. Аднак Адаму не было пары, таму Бог стварыў жанчыну у пару Адаму. Яны маглі есці з любога дрэва, акрамя аднаго. Плады з аднаго дрэва яны не мелі права есці ніколі, бо Бог сказаў Адаму: не еш плады з гэтага дрэва, што пасярэдзіне сада, бо калі будзеш есці з яго, дык памрэш. Але аднойчы у сад прыйшоў сатана і загаварыў з Еваю. Ён сказаў ёй, што яна можа есці плады з гэтага дрэва. Ева слухала сатану і была ўведзена ім у зман. Яна сарвала плод і ела яго. Потым Ева таксама дала пакаштаваць Адаму, і ён таксама еў яго. Вось так Адам і Ева аслухаліся Бога. І за гэтым грахоўнасць прыйшла ў свет. Яны адразу спалохаліся Бога. Ім было сорамна, і яны імкнуліся схавацца ад яго. За іхні праступак Бог пакараў іх. Ён выгнаў Адама і Еву з саду. Бог чысты і святы. Па гэтай прычыне першым людзям нельга было больш заставацца ў прысутнасці яго. Праз тое, што Адам і Ева саграшылі, у гэты свет прыйшлі пакуты, смутак, хваробы і мноства іншых цяжкіх стасункаў. Людзі пачалі паміраць. Іхнія душы ўсё больш адварочваліся ад Бога. І хаця людзі грашылі, Бог, як і раней, любіў іх. Ён паабяцаў, што аднойчы прышле Збавіцеля. І гэты Збавіцель выратуе людзей ад іх грахоў. Мы ўсе падобныя да Адама і Евы. Мы адступаемся ад Бога і слухаем сатану. Нашыя прабацькі рабілі тое ж самае. Асуджалі вернікаў, разбуралі храмы, падвяргалі рэпрэсіям невіноўных. Яны выбралі і слухалі сатану і дзейнічалі адпаведна яго і лжэвучэнням. Бог жа заўсёды кажа праўду. Бог ведае, што нам патрэбна. Мы заўсёды павінны слухаць Божае Слова. Мы не павінны спакушацца на тое, што нам падказвае сатана. Каін і Авель. А цяпер я раскажу вам гісторыю пра дзяцей Адама і Евы. Яны былі тыя першыя дзеці, што нарадзіліся ў гэтым свеце. Аднаго звалі Каін, імя другога было Авель. Адам і Ева расказвалі дзецям пра Бога. Каін вырас і стаў земляробам. Авель вырас і стаў пастухом авечак. Аднойчы Каін і Авель прынеслі падарункі Богу. Каін прынёс частку свайго ўраджаю, Авель прынёс аднаго са сваіх ягнятаў і забіў, каб ахвяраваць Богу. Бог быў задаволены Авелевай ахвярай,
Але яму не падабаўся падарунак Каіна. Гэта было недарэчы і нежадаема для Бога. Каін па-сапраўднаму пазайздросціў Авелю. Ён раззлаваўся, бо Богу спадабаўся падарунак Авеля. Ён пайшоў з Авелем у поле і там накінуўся на свайго брата Авеля і забіў яго. Каін думаў, што ніхто не бачыў, якое зло ён зрабіў. Але ўсё бачыў Бог. Бог запытаўся ў Каіна: «Дзе твой брат?» Каін схлусіў і адказаў, што не ведае, на што Бог заўважыў: «Я бачу кроў твайго брата. Ведаю, што ты забіў яго, і я пакараю цябе. Калі ты будзеш араць зямлю, я зраблю так, што яна не будзе пладаносіць. Ты будзеш баяцца іншых людзей і заўсёды будзеш уцякаць». Каін вельмі засмуціўся. Ён ведаў, што Бог меў усе падставы, каб пакараць яго, бо зрабіў дрэнна ў адносінах да свайго брата Авеля. Але ён таксама зрабіў дрэнна і ў адносінах да Бога, таму што Бог стварыў Авеля. Гэты аповед вучыць нас, што калі мы робім зло другім людзям, мы робім зло Богу. Бог стварыў усё. Вось чаму мы павінны паважаць другіх людзей. Бог ведае пра ўсё зло, якое мы робім другім людзям. Ён ведае пра тое, калі мы дрэнна гаворым пра другога чалавека, альбо робім яму зло. Ён ведае і аб тым, калі нам не падабаецца другі чалавек, альбо калі мы ашукваем каго. Усё гэта вельмі засмучае Бога, і ён з гэтай прычыны незадаволены намі. Ной. У Адама і Евы былі яшчэ дзеці пасля смерці Авеля. Яны павырасталі і таксама мелі сваіх дзяцей. Прайшло шмат часу, і колькасць людзей павялічылася. Але і яны былі падуладны таму ж граху, што Адам і Ева. Бог вельмі засмуціўся, убачыўшы ўсё зло, зробленае імі. Ад іх зямля напоўнілася нянавісцю і лютасцю. Бог вельмі перажываў, ведаючы злыя думкі людзей. Бо людзі толькі і меркавалі, каб зрабіць як мага больш непрыемнасцей адзін другому. Моцна зажурыўся Бог з таго, што ён стварыў аслушнікаў на зямлі. Доўгія гады ён дазваляў ім паводзіць сябе, як ім хацелася. Але яны не пакідалі рабіць зло. І Бог вырашыў знішчыць людзей і жывёлаў, што служылі на зямлі людзям. Але быў адзін чалавек па імені Ной, які любіў і слухаўся Бога. Гэта быў сумленны чалавек. Ён рабіў тое, чаго жадаў Бог. І не быў носьбітам зла. Наадварот, ён дакараў людзей, якія думалі толькі пра дрэннае і тварылі яго. Аднойчы Бог сказаў Ною такія словы: «Я хачу знішчыць людзей і жывёлаў на зямлі. Я пашлю велізарны патоп. Збудуй вялікі каўчэг. Ты і твая сям'я сядзеце ў яго, і вы уратуецеся». Ной пачаў будаваць каўчэг так, як казаў яму Бог. Калі Ной займаўся будаўніцтвам,
Ён папярэджваў людзей, што Бог збіраецца знішчыць іх, але тыя толькі смяяліся з Ноя. Яны не верылі ягонай перасцярозе і працягвалі рабіць свае нялепшыя справы. І сказаў Бог Ною: «Збяры сваю сям'ю і ад кожнай жывёліны самца і самку, забяры іх з сабою ў каўчэг, колькі шуму яны нарабілі». Пасля таго, як яны селі ў каўчэг, Бог сам зачыніў дзверы каўчэга. Затым пачаўся дождж, і вельмі доўга ён ішоў, бо так абяцаў Бог. Вода паднялася і затапіла палі. Людзі спужаліся і хацелі сесці ў каўчэг. Але было позна. Потым вода затапіла ўзгоркі і горы. Усе людзі і жывёла, якія былі ў каўчэгу, выратаваліся. А той, хто не трапіў у каўчэг, загінуў. Але Ной і яго сям'я былі ў бяспецы. Яны паверылі ў Божае Слова і ўратаваліся. Мы бачым, што Бог не прымае зло. Ён пакараў людзей у часы Ноя, бо тыя думалі пра зло і рабілі яго. Калі ж мы захочам зрабіць зло другім людзям, мы павінны памятаць, што Бог не любіць гэтага. Бог пакарае нас, калі мы будзем паступаць няправільна. Мы не павінны рабіць зло іншым, нават у адказ на зло, якое зроблена нам. Бо толькі за Богам павінна быць права караць людзей. Прыйдзе дзень, калі Бог будзе судзіць кожнага чалавека за ўчыненае ім зло. Гэтае пакаранне маецца быць вельмі цяжкім, цяжэйшым за тое, якое было ў часы Ноя. Нам трэба думаць, што Бог будзе рабіць са мною, калі ён будзе судзіць дрэнных людзей. Канешне, шмат людзей будзе шкадаваць аб нядобрых учынках, якія яны рабілі, калі жылі на зямлі. Абрагам быў нашчадкам Ноя. Ён таксама любіў і слухаўся Бога. Калі ж ён састарыўся, яму было абяцана Богам, што ў яго будзе сын. І хаця гэта здавалася неверагодным, Абрагам паверыў Богу. Абяцанае Богам здзейснілася. Паколькі Бог заўсёды робіць тое, што ён абяцае. У старых ужо Абрама і Сары з'явіўся хлопчык. Імя якому было Ісаак. І яшчэ сказаў Бог, што праз нашчадкаў Ісаака прыйдзе Збавіцель, які змые грахі свету, вашы грахі і мае. Маісей і 10 запаведзяў. Маісей шчыра верыў Богу, і Бог параіў яму ўзысці на адну гару. Там Бог даў свае наказы Маісею. Калі Маісей сышоў з гары, ён пачаў Божыя наказы даводзіць да людзей, гаварыць, што Бог жадае. Што Бог жадае, каб усе кіраваліся ягонымі
запаведзямі. Яны гавораць нам усім, як нам належыць жыць у адносінах да Бога і да іншых людзей. Запаведзі. Бог загадвае, каб мы не пакланяліся іншым багам, духам. Мы павінны пакланяцца толькі Яму, таму што Ён стварыў нас усіх. Бог загадвае, каб мы не стваралі ніякіх выяўленчых куміраў, якім бы потым пакланяліся. Мы не павінны прыносіць ахвяры увогуле ніякім вобразам або духам. Мы павінны пакланяцца толькі Богу. Нам нельга схіляцца перад тымі ідаламі, якія ствараюць людзі, і баяцца іх ці духаў. Бог загадвае нам не карыстацца Яго імем у неадпаведных абставінах альбо без пашаны. Бог загадвае, каб мы працавалі 6 дзён. Гэтыя павучанні указваюць нам, якія мы павінны мець адносіны з Богам. Ці слухаецеся вы гэтых запаведзяў? Бог не даруе тым, хто не выконвае Яго парад. Ёсць і іншыя парады, якія вучаць нас, як нам належыць паводзіць сябе з другімі людзьмі. Слухайце. Бог гаворыць, што мы павінны шанаваць сваіх бацьку і маці. Мы павінны слухацца іх, не гаварыць благога пра іх, не прычыняць ім болю. Бог загадвае і перасцерагае, што мы не павінны забіваць людзей. Калі мы забіваем ад помсты альбо злосці, мы робім тое, чаго Бог не ўспрымае. Мы таксама не павінны жадаць чыёйсьці смерці ці злавацца на людзей. Бог загадвае і асцерагае. Нам належыць пазбягаць блуду. Мужчына нават не павінен думаць аб адносінах з іншай жанчынай, якая не з'яўляецца яго жонкаю. Таксама і жанчына не павінна думаць аб адносінах з іншым мужчынам, які не з'яўляецца яе мужам. Бог ведае нашы думкі і не любіць благіх намераў. Мы таксама не павінны праганяць жонку альбо мець больш, чым адну. Бог загадвае і заклікае, што мы не павінны красці ані жывёлаў, ані пладоў, ані ўласнасці, якая належыць іншым людзям. Бог загадвае і заклікае, каб мы не падманвалі. Нельга падманваць альбо гаварыць хлусню пра іншых. Бог загадвае і раіць, што мы не павінны прагнуць тых рэчаў, якія належаць іншым людзям, ані дома, ані жонкі, ані сям'і, ані жывёлы альбо чаго іншага, што ёсць у іх. Мы не павінны зайздросціць тым, хто мае больш за нас. Мы павінны задавальняцца тым, што даў нам Бог, бо даў Ён нам гэта па заслугах нашых, і нам трэба дзякаваць Яму за гэта. Асуджэнне граху Богам. Я пераказаў вам Божыя запаветы. Ці слухаецеся вы іх? Бог сказаў, што ўсе мы грэшныя, што кожнаму ўздасца па грахах яго. Бог пакарае тых, хто не слухаецца ягоных запаведзяў. І ўсё ж мы парушаем ягоныя запаветы. Пэўна ж Бог незадаволены намі. Ён пакарае ўсіх людзей, хто здраджвае Яму. Кара, што будзе паслана людзям, будзе значна страшнейшая за патоп. Гэтым пакараннем стане пасыланне грэшных людзей у месца вечных пакут. Гэтае месца завецца пеклам, і там людзі будуць плакаць і тужыць,
і не будзе нікога, хто дапамог бы ім. Не знойдзецца выйсце з пекла, каб пазбегнуць пакарання пакутамі. Кожнага чалавека, які парушыць хаця б адзін з Божых запаветаў, чакае пекла. Чалавек назаўжды застанецца там, бо ён пры жыцці здрадзіў Богу. Ці можа стацца так, каб мы змаглі пазбегнуць гэтыя кары? Выйсце ёсць. Паслухайце, я раскажу вам, як нам жыць у супольнасці з Богам і мець вечнае жыццё і заўсёды цешыцца ягонай любоўю. Збавенне чалавека, знаёмства з Ісусам. Бог не хоча дарэмна караць людзей і пасылаць іх у пекла, але яны яго вельмі засмучаюць. Пакаранне робіцца таму, што людзі робяць зло. Вось чаму Бог знайшоў выйсце, каб мы пазбеглі прадвызначанага месца пакут. Бог паслаў свайго Сына, Ісуса Хрыста, памерці за нашы грахі, бо так любіць нас. Ісус Хрыстос з ахвотаю прыняў смерць як кару за нашы грахі. Гісторыя Ісуса дзівосная і праўдзівая. Яна ёсць у Божай кнізе Бібліі. Слухайце, я раскажу яе вам.
нараджэнне Ісуса. Ісус ёсць адзіны Божы сын. Да таго, як ён прыйшоў на гэтую зямлю, ён заўсёды жыў на небе разам з Богам. Там не было ні болю, ні пакут, а прыгажосць і прывабнасць аздаблялі тое добрае месца, дзе Ісус любіў быць з Богам, сваім айцом. Вось як Бог стаў ненадоўга чалавекам. Бог вырашыў паслаць свайго сына Ісуса у наш свет з прычыны людскіх грахоў. Гэта адбылося праз нараджэнне Ісуса чалавекам. Стаць ягонаю маці было прадвызначана Марыі. Нараджэнне Ісуса было цудам, бо Марыя нарадзіла хлопчыка, калі яна была цнатліваю. Яна ніколі не была ў блізкіх адносінах з мужчынам. Бог параіў Марыі, каб яна надала дзіцяці імя Ісус, паколькі яно азначае «Збавіцель». Дзейнасць Ісуса. Калі Ісусу споўнілася 30 год, ён пачаў вучыць другіх людзей. Ён вучыў, што людзям трэба кінуць грашыць і паверыць у добрую вестку, якую ён нясе. Ён гаварыў, што Бог многа клапоціцца аб людзях. Ісус вылячыў шмат людзей, сярод іх мноства кульгавых, глухіх і шляпых. Ён нават уваскрашаў да жыцця мёртвых. Я раскажу вам аб адным цудзе Ісуса. Неяк Ісус прапаведваў у адным доме. Людзі пачулі пра гэта, і сабраўся вялікі натоўп. 4 чалавекі неслі да Ісуса паралюшнага. Але яны не маглі наблізіцца да Збавіцеля, таму што ў доме было шмат людзей. Таму імі была зроблена ў плоскім даху вялікая дзірка. Яны апусцілі паралюшнага чалавека праз дзірку прама перад Ісусам, і той убачыў, што яны прыйшлі з вераю ў яго. Тады ён сказаў таму чалавеку: «Сын мой, твае грахі адпушчаны». Некаторыя габрэйскія святары моцна раззлаваліся на Ісусавы словы. Яны ўсклікнулі: «Толькі Бог можа адпусціць грахі». Апошнія не разумелі, што Ісус быў сынам Божым. Ісус сказаў паралюшнаму чалавеку: «Паўстань, вазьмі сваю подсцілку і ідзі дадому». Чалавек быў вылечаны. Ён падняўся, узяў посцілку і пакрочыў дадому. Гэтая гісторыя паказвае, што Ісус
здольны ачысціць нас. І ніхто больш не можа зрабіць гэтае ж. Як цудоўна быць вылечаным. Але яшчэ лепей, калі твае грахі дараваныя. Ісус таксама выганяў злых духаў, дэманаў. Я раскажу вам, як Ісус пазбавіў ад злога духа аднаго маленькага хлопчыка. Бацька прывёў свайго сына да вучняў Ісуса. Ён прасіў іх выгнаць злога духа, але яны не здолелі. Тады прыйшоў Ісус. І калі злы дух убачыў яго, ён паслаў на хлопчыка страшэнны прыпадак. Хлопчык упаў і качаўся на зямлі з пенай у роце. Бацька вельмі моцна спадзяваўся, што Ісус паможа ім. Ісус сказаў: «Усё магчыма для таго, хто верыць». Ён загадаў злому духу: «Выходзь з яго і ніколі больш не ўваходзь». Дух закрычаў і выскачыў з хлопчыка, і той поўнасцю стаў здаровы. Мы бачым, што Ісус мае наймагутнейшую уладу. Ён надзелены большаю сілаю, чым усе чарадзеі. Ён ведае, што робяць яны, і мае сілу, каб выгнаць злых духаў. І ў нашыя сэрцы, калі мы ў еднасці з Ісусам, не могуць увайсці злыя духі. Смерть Ісуса. Цэлыя 3 гады Ісус навучаў і лячыў людзей, за што людзі полюбілі яго. Яны заўсёды збіраліся, каб паслухаць ягонае слова. Але зямныя правадары людзей моцна зайздросцілі Ісусу і не любілі яго за тое, што ён выкрываў іх у грахах іхніх. У выніку яны зусім раззлаваліся на яго, сталі шукаць падыходы, каб забіць Ісуса. Аднойчы ўначы яны схапілі яго і павялі да суддзяў. Яны ўзводзілі паклёпы на яго, сцвярджаючы, нібыта Ісус тварыў зло. Аднак Ісус ніколі не рабіў зла, ці чаго-небудзь благога супраць людзей, ці супраць Бога. Ісус заўжды прытрымліваўся боскіх запаветаў. Суддзі запыталіся ў прыведзенага Ісуса: «Ты ёсць Сын Божы?» І ён адказаў: «Так». І тады тыя, хто прывёў яго, яшчэ больш раззлавалі. Правадыры людзей здзейснілі свой злы намер. Яны прыбілі Ісуса цвікамі да крыжа, убіўшы цвікі у ягоныя рукі і ногі. Пасля страшэнных пакут і болю Ісус памёр.
Бог бачыў усё, што здарылася з сынам, але дазволіў правадырам забіць Ісуса, бо ведаў, што ён паміраў за нашыя грахі. І Сын Божы з ахвотаю прыняў кару за нашую грахоўнасць, бо таксама любіць нас. Вось чаму Ісус з'яўляецца нашым збавіцелем. Воскрашэнне і ўзнясенне Ісуса. Пасля жахлівага распяцця Ісуса ягоныя сябры знялі ягонае цела з крыжа, яны палажылі яго ў магілу ў скале, але праз 3 дні пасля смерці адбылося ўваскрашэнне з мёртвых, паколькі Бог мае над усім уладу. Ён уваскрасіў Ісуса, і цела яго было такім жа самым целам, як і перад смерцю. Шмат якія людзі бачылі ўваскрасшага Хрыста. Пасля ўваскрашэння Ісус з'явіўся перад сваімі вучнямі. Шмат людзей бачылі яго і гаварылі з ім. Цэлых 40 дзён ён вучыў іх. Потым ягоныя вучні ўбачылі, як ён узнёсся на неба, падняўшыся да аблокаў. Тады з'явіліся 2 анёлы, якія сказалі сябрам Ісуса: «Вы бачылі, што Ісус узняўся на неба, але пазней ён вернецца. Зараз Ісус у Царстве Нябесным. Ён ізноў з Богам, бо Ісус і ёсць Гасподзь, вялікі, прадвечны правадыр, які кіруе ўсім на зямлі. Ён мае больш сілы, чым кіраўнікі выканкомаў, прэзідэнцкай адміністрацыі альбо прэзідэнт. Ісус аказвае больш моцнае ўздзеянне, чым сатана, чым усе злыя духі і ўсялякія знахары. Калі Ісус вернецца, усе людзі убачаць і адчуюць моц ягоную.
два шляхі. Калі Ісус жыў на зямлі, Ён вучыў, што ёсць два шляхі ў гэтым свеце. Адзін вядзе ў Царства Нябеснае, другі вядзе ў пекла. Шмат людзей ідуць дарогаю, што вядзе ў пекла. Па гэтай дарозе ісці не цяжка, бо яна шырокая, і людзі ніколі не ідуць па ёй у адзіноце. У іх заўсёды многа спадарожнікаў. Усе мы пачынаем жыццё, ідучы па шырокай дарозе. Людзі на шырокім шляху заўсёды думаюць толькі пра сябе. Каб набыць болей жывёлы, болей грошай, болей маёмасці, набудаваць сабе катэджаў. І ўсё робіцца імі толькі для сябе. Яны думаюць аб тым, каб усе іх паважалі за іх матэрыяльную значнасць. Людзі, што ідуць па шырокам шляху, твораць зло, п'юць, дабашыраць, распуснічаюць. Любяць зласловіць пра іншых, насміхацца з іх. Яны пакланяюцца зямным ідалам і злым духам. Вось за гэта яны і трапяць у пекла. Але на вузкім шляху, што вядзе на неба, мала спадарожнікаў. Цяжка ісці па гэтай дарозе, бо яна вузкая і са шматлікімі перашкодамі. І таму многія вымушаны ісці ў адзіноце. Але гэтая дарога вядзе ў Царства Нябеснае, туды, дзе жыве Бог, дзе няма ні болю, ні смутку, нічога злога і недобразычлівага. Тыя, хто ідзе па гэтым шляху, розняцца ад іншых тым, што заўсёды думаюць пра любоў і пра тое, чаго хоча Бог. Яны заўсёды дзякуюць Богу, заўсёды прытрымліваюцца Божых запаветаў, выконваюць іх. Яны асэнсоўваюць свае паводзіны ў адносінах да іншых людзей. Таксама яны не ўспрымаюць зло. Яны не сябруюць з тымі, хто п'е, скандаліць, распуснічае. Яны не зласловяць пра другіх, бо робяць тое, што раіць і патрабуе Бог. Чаму яны такія? А таму, што Бог ачысціў іхнія сэрцы ад грахоў і болей не сярдуе на іх. Ён даў ім Святы Дух, які жыве зараз у іхніх сэрцах. І гэтыя людзі не баяцца смерці, як не баяцца і злых духаў. Як жа яны трапілі на гэты праведны шлях? Я раскажу вам. Яны асэнсавалі, што раней паступалі ў нечым супраць Бога, зразумелі і моцна засмуціліся ад таго кепскага, што зрабілі. Яны ўбачылі, што Бог мае ўсе падставы, каб пакараць іх. Яны адчувалі смутак. Але гэта не ўсё. Адчуўшы вінаватасць, яны прызналіся Богу, што рабілі кепска. Яны павініліся перад ім. І расказалі яму аб усіх сваіх сумненнях і грахах. Яны нічога не ўтойвалі, толькі прасілі Бога ачысціць іх ад агіднага, бо вырашылі больш не вяртацца да ранейшага жыцця з грахамі. Людзі, што на вузкім шляху давяраюць сваё збавенне Ісусу, ведаюць, што Ісус свядома прыняў кару за іхнія грахі. Вось таму яны полюбілі Ісуса і вераць, што Ісус
і ёсць іх уласны збавіцель. Яны прымаюць яго за свайго Господа і даручаюць яму свае сэрцы, бо вераць, што тое, чаго хоча Ісус, найгалоўнейшае ў свеце. Па якому з гэтых шляхоў вы крочыце? Крочыце вы па вузкаму шляху ці ідзяце па шырокаму? Многія з тых, хто ідзе па шырокаму шляху, хочуць зысці з яго, бо пагаджаюцца з тым, што гаворыцца ў гэтым казанні. Яны ведаюць аб зле, што ўчыняюць, але ж застаюцца на шырокім шляху, як на лягчэйшым. Яны і застануцца там разам з мноствам людзей да таго часу, пакуль не трапяць у пекла. Паслухайце, Ісус жыве. Ён Гасподзь, што гаворыць усім людзям, каб пазбавіліся сваіх грахоў і паверылі ў яго. Калі мы не зробім так, ён пакарае нас у той дзень, калі вернецца. Вы хочаце ступіць на праведны шлях, шлях Ісуса. Я раскажу вам, як гэта зрабіць. Пагаварыце з Богам. Вы можаце пагаварыць непасрэдна, зараз, бо Ён ёсць усюды, і Ён пачуе тое, што вы яму скажаце. Скажыце, што вы моцна засмучаны, бо не жылі па ягоных запаветах. Павініцеся яму і раскажыце пра ўсе грахі свае і правіны. Скажыце, што вы хочаце пазбавіцца грахоў. Даверце Ісусу сваё збавенне, паколькі ён быў пакараны за вашы грахі. Даручыце Ісусу уладарыць сваім сэрцам і сваім жыццём. Калі вы будзеце прасіць яго так, ён выратуе вас ад вашых нядобрых намераў, а потым, пасля смерці, вы будзеце ў нябеснай айчызне, каб заўсёды жыць разам з Богам.